Мы працуем, і нас трымаюць за жабракоў. У маральным плане гэта вельмі брыдка. Я быў у Германіі, я быў у Бельгіі, іншых краінах, і я пераканаўся. Я быў на сельскагаспадарчых фермах у Канадзе, і я пераканаўся, наш народ працуе не менш, чым у Нямецчыне. І не горш, ён працуе лепш, ён працуе болей. Болей працуе беларус, чым працуе немец. Іншая справа, што у нас праца марнуецца, праца раскрадаецца, і мы не валодаем вынікамі нашай працы. Чалавек не бачыць стымула працаваць. Калі ён працуе і не можа прадаць сваю прадукцыю, калі бутэлька вады каштуе даражэй, чым бутэлька малака. Вот у чым справа. А па працавітасці не. Я ўсё ж такі лічу, што вся справа у тым, як арганізаваная наша праца. Арганізаваная яна такім чынам, што мы працуем задарма. Нас абкрадаюць. Другое пытанне, якое вельмі звязана з інфляцыяй, вот з гэтым механізмам, які круціцца. Гэта пытанне энергетычнага забеспячэння. Што на самай справе ёсць? Нафта – гэта такі важны прадукт, што дзяржавы дачыненні ў гэтай вобласці уводзяць у заканадаўства. Напрыклад, у Амерыцы існуе заканадаўства, згодна якога нельга з аднаго месца купляць нафты больш 30%. Дзейнічаюць санкцыі. І Амерыка закупае нафту з 28 месцаў. Это зразумела чаму? Таму што калі прывязана да аднаго месца, там могуць з палітычнымі метамі перакрыць заслонку, ці здарыцца якой-небудзь там бяда, які-небудзь крызіс, вайна, катастрофа экалагічная, там ці якая іншая, і ўсё, канец амерыканскай эканоміцы. Таму гэта ўведзена ў закон, это элементарныя рэчы. І вось мы прапанавалі і Верховнаму Савету, і ўраду, як пазбегнуць той сітуацыі, каб не застацца прывязаным толькі да расійскай нафты. Таму што якія б у нас не былі добрыя дачыненні ў Расіі, але ў Расіі ёсць свае інтарэсы эканамічна. Урэшце рэшт палітычны інтарэс. І калі мы будзем залежныя, то Расія будзе выступаць манапалістам у гэтай вобласці. Яна зможа дыктаваць нам цэны. І мы прапанавалі ўраду цэлую канцэпцыю. Пра гэта былі неаднаразова размовы на Верховным Савеце. Якія ж былі аргументы? Аргументы былі такія. Нам, это значит им, выгодно атрымліваць нафту з Расіі па больш нізкіх цэнах. Мы гаворым, а колькі часу вы будете так атрымліваць? Усё роўна ж усе прыйдуць да сусветнай цаны. І тады, калі мы не забяспечым сабе іншых крыніц паступлення нафты, мы апынемся ў такім становішчы, што вымушаны будзем купляць гэтую нафту па цэнах вышэй сусветных. Гэта было сказано 3 гады назад. Цяпер мы ўжо пажынаем плады гэтай палітыкі. Але чаму на гэта пашоў урад? А вось чаму. Нафта атрымлівалася з Расіі па больш нізкай цане цераз сістэму ліцэнзій, а гэта сістэма хабарніцтва, гэта сістэма разбурэння нашага таварнага рынка. Вось па гэтай сістэме нафта сюды паступала і ішла на рээкспарт, гэта значыць на продажу іншым краінам па сусветных цэнах. Атрымалі па нізкай цане, прадалі па сусветнай і прадавалі камерцыйныя структуры, якія створаны непасрэдна каля урадавых структур. І розніца ішла не ў бюджэт, розніца ішла ў кішэню гэтых структур. І тут ужо былі нажытыя не мільёны і не мільярды. Тут ужо былі нажытыя трыльёны. Вось гэта аснова, на якой утварылася ў нас і ў Расіі нафтавая мафія.
А нафтовая мафия самая могутная в свете. И она не национальная. Это мафия интернациональная, она імкнецца до інтэграцыі. Цяпер паглядзіце, у якім стане мы апынуліся. Прайшло 1,5 года, і мы атрымліваем нафту з России $128 за тонну. Сусветная цена ад 80 до 93 долараў. Вось вынік той палітыкі і прагноз мы рабілі 2 гады назад. На гэта урад пайшоў свядома. Не таму, што ён зрабіў неправільны разлік, памыліўся. Ну няхай бы ж ён не ў сваю карысць памыліўся. Ён не ў нашу карысць памыліўся. Таму што то, што мы атрымліваем нафту вышэй сусветнай цаны з России, гэта яшчэ адна бяда. А другая, тое, што мы разлічваемся за гэтую нафту не грашыма, таварамі па клірынгу. І гэтыя тавары мы вымушаны даваць за бесцэнак. Трактары, аўтамабілі, халадзільнікі, тэлевізары. Усё ідзе туды па клірынгу, і цэны дыктуе Расія. Таму што без нафты мы не абыдземся, без тэлевізара не могуць абысціся, купіць у Японіі. У некалькі разоў ідзе гэта ўсё танней. Нашыя аўтамабілі белазаўскія ідуць за бесцэнак. І Расія перапрадае іх Кітаю па сусветнай цане. Дык для каго мы працуем? Для каго? Створана сістэма абрабавання, і ўжо нас рабуе не толькі нашая номенклатура. Ужо нас рабуе і маскоўская номенклатура. На нас ужо нажываюцца. І тут трэба зразумець, чаму прапанавана, вось ужо 8 месяцаў ідзе гэтая прапанова, аб'яднаць грашовыя сістэмы. Якія грашовыя сістэмы ў Беларусі? У нас няма свае валюты. Тым не менш прапануецца. І Гайдар, і астатнія рускія эканамісты, і ўсе нашы эканамісты засведчылі, што это блеф, што немагчыма гэтае аб'яднанне. Тым не менш, яно мусіруецца, тым не менш падпісваецца дамова паміж Кебічам і Чарнамырдзінам, дзе парушаецца 6 артыкулаў Канстытуцыі, і гэтая палітыка праводзіцца. А што ён азначае? Ён азначае, што 8 месяцаў спынена дзелавая актыўнасць, спыніліся інвестыцыі, разбураецца наша эканоміка, спыняюцца заводы, страты, якія панеслі ў першыя месяцы нашыя вытворцы, наша эканоміка, гэта 1/3 нацыянальнага валового прадукта. Гэта вельмі шмат. Па папярэдніх падліках нашых эканамістаў гэта складае 25 мільярдаў рублёў у дзень. Такія страты ідуць. Чаму гэта робіцца? У чым сутнасць? Чаму навука гаворыць, што это блеф, а палітыкі стараюцца гэта зрабіць і кормяць наш народ 8 месяцаў абяцанкамі? Таму што інтарэсы за гэтым стаяць не дзяржаўныя. Інтарэсы мафіёзных груп. І расійскія мафіёзныя кланы, і мафія на Беларусі аб'ядноўваецца. Адбываецца аб'яднанне мафіёзных кланаў на аснове сваіх інтарэсаў. А пад гэта ўжо падвёрстваецца палітыка. А вынік, вы бачыце, што адбываецца. Вынік адмоўны для нас. Хто у чым зацікаўлены? Маскоўская мафія зацікаўлена прыдбаць нашу маёмасць і мець гарантыі бясплатнага транзіта нафты і газа праз Беларусь. Гэта асноўнае. За гэтым ідзе ВПК, ваенна-прамысловы комплекс, і расійскія імперыялістычныя колы, якія зацікаўлены мець тут стратэгічную тэрыторыю, захаваць ядзерныя ракеты, сістэму супрацьпаветранай абароны і гэтак далей. Гэта канец нашай незалежнасці. А значыць, мы будзем жыць на нашай зямлі, але не будзем валодаць уласнай маёмасцю. Мы будем працаваць на прадпрыемствах, але яны нам не будуць належаць. Гэтая палітыка называецца неокаланіялізм. Гэтая палітыка вядомая ў свеце, яна была ў Лацінскай Амерыцы, ў Афрыцы. Зараз яна пачынаецца ў нас. Вось чаму Народны фронт выступіў супраць гэтага аб'яднання.
Вось чаму Народны фронт бачыць вялікую небяспеку у маскоўскай мафіі, у аб'яднанні гэтых двух мафіёзных структур. І заўважце, як толькі Народны фронт раскрыў сутнасць гэтай здзелкі, адбылася істэрыка. Што толькі не гаварылася. І аб тым, што супраць Расіі выступае Пазняк, і супраць рускага народа. Я магу сказаць гэтым людзям: панове, пакіньце ў спакоі рускі народ. Вам на яго наплеваць. Вы яго абрабавалі да ніткі сваёй сістэмай ваўчарызацыі. Паглядзіце, што вы зрабілі з гэтым рускім народам. І цяпер вы хочаце абрабаваць нас сумесна. І наша задача, задача Народного фронта, не дапусціць гэтага. Некаторыя палітычныя дзеячы з фальшывым пафасам, я так лічу, сказалі, што маюць мэту свайго жыцця аб'яднаць Беларусь і Расію і аб'яднаць грашовыя сістэмы. Паколькі мне вядома сутнасць гэтай палітыкі, што пад ёй схавана, я бачу мэту не дапусціць гэтага. Таму што гэта рабства, гэта абрабаванне, гэта злодзейства. Мы не можам дапусціць панавання карупцыі над народам, які працуе, які дастойны лепшай долі. І Народны фронт стаіць цвёрда на гэтых пазіцыях, мае палітычныя сілы, мае сілы прафесіяналаў, эканамістаў, юрыстаў, сацыёлагаў, мае праграмы і упэўнены ў сваёй будучыні, што будучыня будзе такой, якой дастойны наш працавіты народ.